Sequence start. One, two, three,
Усім салам алейкум, прывітанне сябры. Гляджу, нас сёння не вельмі багата, але станоўчыя хлопцы прыйшлі падтрымаць новую зірачку, так бы мовіць, беларускага ютубу. У перспектыве, само сабою. Спадар F, прывітанне. Алесік, прывітанне. Вельмі рады бачыць будучага архітэктара підарскага генацыду. Вельмі люблю і вельмі паважаю. Добренька. Так як нас не багата, не бачу сэнса рассусольваць, размусольваць, будзем пераходзіць непасрэдна да гульні. Зараз запушчу свой любімы Майнкрафт і будзем пачынаць. Алесік, як справы, як паездка, расказвай, калі не супраць, канешне. Я-то, канешне, за навінамі сачу, але ўсё ж такі цікава будзе пачуць апошнія ўражанні. Спадар Фідо, вітаю. Як справы, як вучоба? Добренька, пераходзім тады да гульні, буду спадзяюся, што ў чаце змагу адказваць чату даволі хутка, так як актыўнасці пакуль не багата. Яшчэ, сябры, калі затрымка для вас вялікая здаецца, паспрабуйце гэты паўзунок перацягнуць напрыканец відэа. Павінна стаць лепей. Добренька. Ну што ж, пераходзім да гульняў. Чым мне падабаецца Майнкрафт, дык гэта тым, што тут ёсць беларуская лакалізацыя, і ёсць яна даўно. Так, створым свет новы. Канешне ж, цяжкасць гульні ў нас будзе хардкор. Як гэта без хардкору? Можам так і назваць стрым. Як у жыцці будзе? Памёр, значыць памёр. Ніякіх табе больш прыкольчыкаў. Сёння паспрабую праводзіць без радыё, а то мінулага разу мне накінуў YouTube не тое каб страйкі, але такое абмежаванне, што карыстальнікі ў Беларусі, а гэта, нагадаю, 10% ад усіх праглядаў, не могуць потым глядзець стрым у запісу. Таму я вырашыў пакуль што паспрабаваць без радыё. Прыехаў Кіеў, купіў хаўчык і цяпер за вамі назіраю. Дзякуй за падтрымку, дзякуй за тое, што заходзіш, ужо другі стрым ка мне і размаўляеш са мной. Мне вельмі прыемна. Як Палтава? Пачакай, Палтава? Напэўна, Палтава. Браце, калі нешта наблытаў, Валынь. Блін, не Валынь. Напэўна, Палтава. Глядзеў недаўно выпуск. Ладно, ты скажы, Палтава ці не, і я працягну гэты спіч, а то будзе няёмка трошку. Так, Алесік, Майнкрафт, як у старыя добрыя часы. Будзем будаваць хату. Пакладзём першае каменне ў падмурак за астравеччы. А далей паглядзім, што яно і як. Галоўнае не памерці, бо нагадваю, рэжым хардкор гэта перманентная смерць. Усё як мы любім, усё як у жыцці. Адна памылка і ты 200. Ну, спадзяюся, сёння мы будзем максімум цяжкімі 300-тымі. Так, трэба праапгрэдзіць нашы інструменты. Палтава. Дзякуй Богу, што Палтава, дзякуй Богу, што я не зблытаў. А калі зблытаў, то не саромейся, скажы. Недаўна глядзелі з Ірай выпуск Кацурына з Птушкіным пра Палтаву, Іжа Палтавы. І мы вельмі захацелі туды паехаць, таму што Кацурын увесь выпуск чвякаў, хуякаў, вельмі яму прыемна было адразу бачна, што смачна, і вельмі дахера такіх аўтэнтычных страваў, якіх я больш ніколі нідзе не бачыў. Ну і, канешне ж, галушкі. Галушкі гэта смачна, як мінімум, а як максімум гэта топ. О, трэба, напэўна, сабраць трошку вугалю. Але баюся барана даць, ладно.
збяром трошечку мяса, каб спакайней жылося, ўсё ж калі ёсць ежа пра запас, неяк як дзяды казалі, хай оно ляжыць, кішэню не цісне. Ну чаго дзяды, не толькі дзяды. Галушка тур. Так, прывітанне, Арыша. Галушка тур. Яшчэ будзе, яшчэ зладзім, калі павярнецца Наста дадому. Абавязкова. Не ведаю, вось, заспаўніліся мы ў нейкім даволі сумным біёме, бо тут усё даволі стандартна і класычна. Ну нічога, яшчэ трошку мяска і пачнём разбудову. Вялікае будаўніцтва з Астравецкай Народнай Рэспублікі. Галоўнае бараны не даць. Знойдзем якую-нибудь... А, я ж бачу пячору тут недалёка. Каб поўсць была. Так, але нешта я не бачу спадара лясявечак. Я думаю, першую ночку можна будзе правесці за здабываннем всякіх выкапняў карысных. А, і абавязкова трэба... Ага, бачу. Ось жалеза сабраць бы. Глядзі, якія пасля... Даўно не гуляў даволі ў Майнкрафт. У сэнсе, як даўно? Недзе год таму я пачаў больш-менш актыўна зноў занурвацца, але да гэта быў даволі вялікі перапынак. І таму было нязвычна назіраць всякія новыя штучкі накшталту такіх глыбокіх пячор. Это цікава. Але дзякуй за параду, спадара Лесь. Арыша, ну гэта ўжо штучна будзе народжанае, але абавязкова, я думаю, за стрым яшчэ будзе некалькі ірундзеляў невымушаных. Сядзіць, назірае. Галоўная моя падтрымка і матыватар. То я нешта ўжо зняверыўся, скажам так. Я ўвогуле чалавек даволі у гэтым сэнсе нестабільны. Мне то ўсё падабаецца, то мне не падабаецца ніхуя. Але, хлопцы, дзяўчаты, адное, што мне падабаецца канкрэтна, гэта калі паміраюць підары. Вось, таму на мінулым стрыме былі пытанні накшталт данатаў і запрашаю ўсіх свядомых грамадзян узгадаць, ці задонацілі яны сёння, а калі не, то абавязкова перайсці па спасылцы ў апісанні да гэтага стрыма і заданаціць марпехам на дахуя мавікаў 25×3, калі я не памыляюся, гэта 75 мавікаў 3Т-шак з антэнамі, з усёй хуйнёй. Моцны, потужны збор. Ой-ой-ой, это было не вельмі. Ну ладно, там яшчэ ёсць знізу. Спусціцца ці не? Вось у чым пытанне. Всё. Пацаны, стрым скончаны. Ладно, паспрабуем яшчэ раз. Трэба больш канцэнтравацца на гульне. Ну, я вам скажу, мы даволі доўга пражылі даўжэй, чым сярэднестатычны штурмавік Шторм Зету. Але трошачку няёмка. Ну, бывае, такое бывае. Дзякуй Богу, тут у нас, у адрозненне ад жыцця, ёсць магчымасць стварыць новы свет для сябе і сваіх сяброў. Таму будзем гэтым актыўна карыстацца. Спадар Фідаў, а можаш адпачыць ад чаго? Як увогуле? Стамляешся? Былі ж, напэўна, выходныя? Можа, не моцна за выходныя стаміўся? Мы, напрыклад, з Ірай з'ездзілі да Жмыха і, божачкі, якія задаволены гэтым. Па-першае, мы паціскалі сабаку. Ахуенна. Пяшчотнага сабаку. Наша сабаку. Ну, у пэўным сэнсе. Ужо не наша, Іра мне кажа больш так не казаць, таму што у яго ёсць сям'я. Але я ўсё ж веру, што ён яшчэ мой. Ён мяне любіць і паважае. Дык вось, націскаліся мы Жмышка, прынялі нас як у сябе дома, як сваіх дзяцей. Нават гучала такая фраза: ну, вашыя ж бацькі далёка, вы да іх не можаце прыехаць, так што заязджайце да нас, адпачывайце. І рэальна, паездка
туды вандроўка была цалкам падобная да таго, калі ты прыязджаеш дадому да бацькоў. Гэта вельмі прыемна, і я спадзяюся, мы ў хуткім часе ізноў туды завітаем да гэтых цудоўных людзей. Ага, зразумела, спадар Фідаў, а што за дакументацыя, калі не сакрэт, нешта па вучобе ці нешта па працы? Ладно, що, пацаны, гэты раз усё будзе нармальна. Я не залажаю нахуй. А калі залажаю, то, в прынцыпу, няма чаго засмучвацца з гэтай нагоды. Так, ну савана гэта ўжо весялей. Савана гэта ўжо дакладна весялей. Таму... Сонейка гарыць, сонейка гуляе. Як бы там ні было у тэксце, але нешта падобнае. Дарэчы, я не ведаў, што ў Ляпіса ёсць песня «Сонейка». Гэта вельмі дзіўна. Таму што я думаў, што яго беларускамоўныя песні я ведаю усе. Ладно, ізноў па класіцы будзем ебашыць каровак. Будзем ебашыць каровак. Каб іх можна было на працягу дня, ночы, тыдня, дзвюх есці. Вельмі люблю ялавічыну як у Майнкрафце, так і ў жыцці. Уф, стейк. Але апошнім часам нешта мяне прабрала на бургеры, і я прям з глузду з'ехаў. Любое месца амаль, дзе мы не бываем за паесці, і я спрабую, там каштую бургеры. Навучальная дакументацыя. Що плюс зразумеў, блядь, зараз ёсць шанец ізноў ад'ехаць, так што я съебуся. Тактычнае адступленне. Такога не варта саромецца. Ладно, каровішча дахуя можна... О, нарэшце, поўсць ёсць. Що, зможам спакойна скіпнуць ночку. Можам спакойна скіпнуць ночку. Сёння, сябры, мяне наебалі з дудкай вот з такой. Таму што яна працуе не так, як павінна. І мяне гэта вельмі засмучвае. Але будзем карыстацца тым, што ёсць. Абавязкова возьмем. А як будзе па-беларуску барвник? Фарбавальнік. Хвала Аллаху, што ў Майнкрафце ёсць лакалізацыя. Я магу новыя словы даведвацца прама адсюль. Вось, возьмем чырвоны фарбавальнік, каб наш ложак выглядаў максімальна аўтэнтычна, проста. Як быццам павяртаемся ў 13 год. Першае піва, першыя біфы, карацей, маладосць. Першы сервер Майнкрафта, першая страта хаты, калі твой сябр яе падпальвае і потым ржэ, першыя слёзы з гэтай нагоды. Ностальгія, карацей, адным словам. Ну што, трошку агледзімся. У пячору ту я больш не палезу, і мне патрэбна яшчэ адна белая поўсць. Чаму менавіта белая? Таму што, акрамя белай, нічога перафарбаваць не можна, і ложак можна збіраць толькі з аднолькавага колеру. Що? Нахуй, поўсць мне не патрэбная. Мы знайшлі вёску. Усіх нас віншую спадарства. Зараз, секундачку, чекну, так сказаць, статыстик, як то кажуць на West. О, непагана. Дзякую усім ізноў такі. Вау, паркур, прафесійны, амаль. Так, тут мы зможам налутаць чагосьці напахаваць. І абавязкова ложак. Не ведаю, ці хачу я жыць у вёске. Гэта, напэўна, самы практычны варыянт, але неблага было б знайсці чырвоны ўсё ж. Гэта самы практычны варыянт з кропкі зору, што у цябе ёсць хуткі доступ да жыхароў у будучыні, а яны вельмі патрэбныя, каб хутка развіцца. Там з чаркамі муткі гэты, ну, пацаны, не... Всё, нахуй гэты памаранчавы ложак, быдляцкі. Мы робім кайф. Мы робім кайф, і менавіта таму. Не, напэўна, я ад іх пайду. Яны сваімі гукамі мяне раздражняюць. Ха! Як то кажуць у вёсках Майнкрафта.
Ясная, светлая, чистая, нежная, белая, белая Русь. Спадар Алесь адабраем, але будзем яе спяваць і ўключаць на стрымах, напэўна, пасля таго, як эта дзяўчынка... Афанасий. О, не. Ну ладно, Ірунзель прасмяецца і скажа, як клічуць усё ж. А можа, хтосьці яшчэ падкажа. Так, я хацеў зрабіць нармальны ложак, чалавечы, застравецкі, скажам так. Белая поўсць, белы ложак і, нарэшце, сябры, нармальны, класычны ложак. Карацей, мы будзем яе спяваць... Мы будзем яе спяваць пасля таго, як Анжэліка Агурбаш перакладзе яе на беларускую мову. Усе чакаем вельмі-вельмі, калі гэта адбудзецца. Так. Хацелася б яшчэ сабраць, канешне, такое... Так. У сэнсе другі раз на стыпендыі. То бок табе будуць плаціць двайную? Ва Ўкраіне... Як гэта? Няслыхана. Як няслыхана? Не двойная? Это просто, что подали ў спіс. 2 разы? Ну, дык трэба было карыстацца гэтым. Трэба было карыстацца і браць двойную, скажем так. Так, Іра ўжо заўважыла, што позна не правакаваць. Я даволі такі лёгка паддаюся на такого кшталту байты, таму можете карыстацца гэтай хуйнёй. Вельмі люблю спяваць, вельмі люблю крычаць, вельмі люблю прывяртаць да сябе ўвагу. Так што афіцыйны зварот да Анжэлікі Агурбаш. Мы чакаем, пакуль ты перакладзеш гэты хіт, безумоўна, на нашу родную мову. Тады будзем спяваць усе разам. Нават можам паехаць у тур. О, выглядае месца цікавым. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, не такая ўжо і глубокая, як мне здавалася спачатку, але тут ёсць вугаль. Што ёсць паспяховым варыянтам. Гляджу, сёння ніхто не размаўляе са мной па-ўкраінску, таму мне лягчэй стасавацца з самім сабою, як бы то дзіўна не гучала. Пацаны, ці магу я вас спіздзіць яго? Так, магу. Звон. Ці магу я спіздзіць ваш звон каменнаю кіркою? Кіркаю, напэўна, па-беларуску будзе правільна. Ну, выбачайце, сябры, не ўсе, як ва Ўкраіне кажуць, бездоганны. І за намі ёсць гжэчкі, калі яны маленькія. Я, напрыклад, люблю Косцю Ступіна паслухаць, афіцыйна заяўляю. Ёсць адзіны выканавец підарскі, который я дагэтуль слухаю і спяваю падчас намывання ў душы. Вось. Не ведаю, нешта ён мне запаў у сэрца вельмі-вельмі даўно. А, другі раз, то бок за... Усё, зразумеў. Плюс, зразумеў, віншую са стыпендыяй. Дарэчы, як тут, бо я памятаю, на маю стыпендыю ў Беларусі я мог, разы 3, напэўна, скінуцца на пабухаць. Вось, таму цікава, ці ва Ўкраіне іншая сітуацыя з гэтым. Спадзяюся, што так. Геноцид кароў працягваем. Мне іх шкада, у адрозненне ад підараў мне іх шкада, таму што яны як бы нікому не робяць крыўды, яны сабе проста хаваюць траву, што я таксама люблю. Таму мне іх шкада, шчыра кажучы. Ладно, пакрафцім пакуль што усялякіх прыкалдэсаў. А у мяне на прыкалдэсы і няма вугалю. Ну нічого, ой. Яшчэ трошку загульваюся з нязвычкі.
светло, затемно, огонь. Лишь за тебя. Блядь. Иди в бан. А? Иди в бан. Я сам себе банить не буду. Іра мне кажа, каб я себе забанил. Спяваць па-підарску не тое ж самае, што размаўляць. Усё ж такі... Ладно, тое ж самае, пацаны. Гэта гжэчна, бардзо. Так што не рабіце так ніколі. І будзе ўсім нам шчасця ў будучыні. Віншую спадар Фідаў з тым, што ты ашчадны. Вось. Гэта не ў кожнага атрымліваецца такім чынам размяркоўваць свой бюджэт, каб хапала. Вось. Асабіста ў мяне, ну, ніяк не атрымліваецца. 2000 гривень. Ну, блин. Нормально? Іра кажа нормально. Я кажу, я нічога не кажу. У нас не было, які у нас... Ну, у мяне было, напрыклад, 40 рублёў. Это было... Ну, доляраў 20, напэўна, да. Да? Ну да. Рубель быў па... Яшчэ одна вёска, тоже будем лутаць. Ладно, трэба ўжо да нейкіх актыўных дзеянняў пераходзіць, ўсё ж такі. Усё ж, думаю, не ведаю, сябры. Яшчэ, можа, ўсё ж і падрубіць радыё, але мне шкада, што не змогуць карыстальнікі і гледачы з Беларусі пераглядаць яго ў запісу. Вось што шкада, таму што мне ўсё ж бы хацелася, каб беларускі контент глядзелі не толькі контент па-беларуску, беларускі контент глядзелі не толькі ва ўкраіне, у Польшчы, у Літве, у Сакартвело. Таму не ведаю, паглядзім яшчэ. Ну, увогуле, не адмовіўся пад фідбэка, ці не нудна без музыкі. Я б хацеў ўсё ж, каб музыка з Майнкрафту ішла, бо яна мне падабаецца. Не буду хаваць. Яна мне вельмі падабаецца. Музыка майго дзяцінства. Таму што у свае часы я вельмі багата гуляў у Майнкрафт. Ну, літаральна да хуя. І гэта дало свой адбітак на мой светагляд. Спадзяюся, што такое слово у беларускай мове існуе. Так, колькі у нас увогуле скуры? Хлопцы, дзяўчыны, хлопцы, каб вы не думалі, што я наших кароў просто так забіваю, у будучыні... О, боже! О, ебой, що! Я знайшоў месца для жыхарства, месца пражывання. Мы будзем гэта рабіць вунь там. Адразу забіраю ўсіх, ладно, залутаю вёску, адвяду туды ўсіх кароў, каб яны былі побач. Хаця, можа, рана. Ладно, рана. Не буду гэтых кароў забіваць, я зраблю трошку разумней. Я іх размножу і потым заб'ю у некалькі разоў больш, чым я мог бы забіць зараз. Шкада, што з підарамі так не працуе. Не трэба іх пладзіць, просто за нагоды забівайце іх, і нічога вам за это ніколі не будзе. Нармальныя людзі вам аддзячаць, а на меркаванне ненармальных людзей нам усім похуй. Я же не кажу, што сумна, я просто кажу, што ўвогуле я лічу стыпендыя для тых, хто вучыцца на бюджэт. Ёсць такое слово? Я думала, гэта пра музыку, пра радыё. А, пра радыё? Не ведаю. Не ведаю. Ладно, я заблытаўся. Спадзяюся, што гэта не пра стыпуху, але ўсё ж такі скончу свой спіч. Я лічу, што студэнты павінны атрымліваць стыпендыю. Ну, і калі яна і няроўная будзе сярэдняй ЗП, то хаця б палову ад яе па краіне, каб ён мог не працуючы, не падпрацоўваючы увесь час прыдзяляць навучанню. Вось.
А калі гэта пра музыку, то дзякуй за фідбэк. Вялізны дзякуй. О, спадар Фідаў, ты ўмееш і лацінкай пісаць? Я ўсё бачыў. Ладно, абноўлю на ўсялякі выпадак старонку. Бо мінулага разу я праябаўся ўжо так. Такой памылкі больш не здарыцца. Нема музыкі ў Майнкрафце, не ебу, што такое, хлопцы, канешне. Што ты думаеш? Подрубіць радыё? Бо я даволі дахуя маўчу. Ладно, я подрублю радыё і выключу просто музыку ў Майнкрафце, бо нешта яна не хоча ісці, не хоча вам паказвацца. Угу. Ну, некая диска. Так, Майнкрафт я чую, усё добра. Спадзяюся, ізноў такі музыка не перакрывае мой цудоўны голас. Мне б гэта вельмі хацелася. Залезем на прыгорак, паглядзім, што там можна пабудаваць цікавае. Жыць зверху ці жыць у даліне? Вось чым пытанне. Ну, гэта новы супер прыгожы біём. Сакура паўсюль. Пчолкі, бджолы. Зараз. Пчолы, напэўна, такі будзе пчолы. Паўсюль. Здаровае паветра, свежая атмасфера цудоўная. І просто неверагодны від на наваколле. Що, месца жыхарства выбрана. Нічога нават не збіраюся з гэтым рабіць. Адное пытанне, як сюды зацягваць мой вывадак кароў. Або просто зрабіць чарговы генацыд. Паглядзім. Даволі мала сакуры, канешне. Але нам хопіць. О, тут яшчэ можна палутаць нешта. І зноў такі бадзяюся, без сэнсу, без нейкай мэты пэўнай. Ну, і тут ёсць пячора. Що? Цудоўнае месца. Месца старту маёй імперыі вызначана. Галоўнае, паўтаруся такі, не ад'ехаць з першай жа заварухі. Не, ўсё ж, напэўна, буду жыць знізу на плато, каб не замарочвацца, так сказаць, так бы мовіць, тэраформінгам. Будзем будавацца недзе тут. Ну, в прынцыпе, ложак мне для рэспаўна не патрэбен, бо рэспаўна не будзе. Як бы гэта сумна не гучала. Закрываем абавязкова ўсе дзіркі, каб усё выглядала прыгожа, каб усё выглядала станоўча. Ага. Варштат я свой аставіў у вёсцы, напэўна. Ну, нічога страшнага. Мы зробім новы варштат. Ерундель, а можешь глянуть, калі ласка, ці перебиваю мяне? Дякуй. Дарэчы, я вельмі здзіўлены, што некаторыя кампаніі, которые, як гэта бы назваць, кангламераты ці холдинги, которые валодаюць правамі на музыку, яны прям забараняюць праслухоўванне просто ў краінах-агрэсарах. Як бы гэта сумна не гучала, але Беларусь таксама краіна-агрэсар.
Дякую, сонце. Что, будем крутиться, мутиться? Угу. А як мы помутимся без каменя? Ладно, старт ён заўсёды такі трошку павольны, трошку сумны, але мы гэта перажывем. Так, ладно. Хутка набліжаецца ноч, а як усім вядома, ноч гэта страшны час і вельмі цудоўна было б яго праспаць, пакуль па наваколлю не пачалі спаўніцца всялякія нядобрыя сутнасці, істоты. Сутнасці, блядь. Зробім сабе трошки вугелля. Асвятлім тэрыторыю навокал. Каб быў меньшы шанец даць барана ад рандомнага крыпера. Так, драўляны вугаль ёсць. Яшчэ, напэўна, трэба зрабіць трошку, каб было з чым ісці ў шахту. Робім трошки драўніны. Галоўнае гэта закрафціць шчыток. Пасля гэтага ўсё адразу стане вельмі і вельмі добра. Вадзіцца тут няма, так што садзіць нічога не будзем. Угу. Ого, маланка. Раней я вельмі любіў маланку і навальніцу, але пасля, скажем так, удзелу у баявых дзеяннях, так гучыць нормально, так? Дякую. Пачалося з громам нешта дзіўнае, таму што я пачаў чуць выхады і не чуць прыходаў. І мяне мой мозг гэта вельмі бянтэжыла і давала яму нагрузку нездаровую. Таму зараз я, напэўна, да навальніцы стаўлюся хутчэй негатыўна, чым пазітыўна. Добра. Там можам мяса і не смажыць. Прынцыпу абыдземся тым, што ёсць. А менавіта хлебам. Хлеб усяму галава. Ладно, дарубім ужо. Не люблю, калі ў паветры нешта вісіць і паганіць пейзаж. Зараз паглянем, колькі мы хлебу зможам сабе зрабіць. Хлеба. Паправяць мяне знатакі беларускай мовы, і я буду ім за гэта ўдзячны, насамрэч. І не паправяць, а выправяць. Ізноў такі. Всё, файна. Рыхтуемся да вялікага хрыстовага паходу ў пячоры. Драўніны у нас, канешне, не вельмі багата, але гэта нічога. Мяса пакуль аставім тут. Не думаю, што наш паход зацягнецца. Мне вельмі б гэта не хацелася, шчыра кажучы, каб пад'ехаць да якой-небудзь паскуды. І вось палкі адразу пойдуць сюды. Варштат, напэўна, возьмем з сабою, каб было прасцей рухацца. Навальніца сканчваецца і застаецца толькі дождж. Што падфармім скелечыка, падфармім павучка.
Зараз будзе майстар-клас по сечы з шкелетом. Ой-ой-ой, можа і не будзе. Ладно, усё нормально, хлопцы. Живем. Живем. З годнасцю я вытрымаў першую бітву і здабыў адразу ж сабе лук. У мяне, походу, зноў завіс чат. Ага, що, зразумеў. Дзякуй, дзякуй. У мяне нешта, хлопцы і дзяўчыны, падвісае чат, таму, можа быць, трошачку няёмка перад вами, і вам трошачку не цікава, таму што я не адказваю. Выбачаюся. Спадар F, агрэсар ці акупаваны? Ну, гэта пытанне дыскусійнае. Пакуль там ёсць вялікая частка, скажам так, підараў, то яна можа лічыцца агрэсарам. Але, канешне ж, прыемна дзеля свайго задавальнення і спокою лічыць, што яна акупаваная. Акупацыя гэта доўжыцца ўжо даволі доўга, як усім вядома, гадоў 300, напэўна. Так, 300, не менш. Калі ўлічваць яшчэ, што Рэч Паспалітая ўжо была не беларускай дзяржавай, то нават больш. Але гэта была не тая акупацыя. Карацей, наша краіна так доўга ўжо ў паняволенні, што усе звыклі да таго, што яна акупаваная. Але, на жаль, у гэтай вайне яна яшчэ і выступіла за пасрэдніцтвам Лукашэнкі як агрэсар. Ну, як лічаць украінцы. І яны маюць на гэта права. Вось. Трошку заблытаўся, пытанне такое выбіла з калейкі. Таму украінцы маюць права так лічыць. Беларусам лепей лічыць, што яна акупаваная. Так. Трэба табе хатку збудаваць. Так, спадар Алясі, абавязкова, толькі я хачу паклапаціцца пра сваю ахову ад гэтага свету. Я хачу трошачку апрануць сябе ў кірасу, якую-нибудь металёвую, каб мне спакайней жылося. Здабыць шчыток, а для гэтага патрэбен метал. Жалеза для гэтага патрэбна. Таму я збегаю ў пячору і займуся трошку будаўніцтвам. Што я люблю, дарэчы, я ў гэта проста заліпаю, і таму здараецца такое час ад часу, што расчыняюся ў гэтым. У інвентары такое вогненнае, блядь. Ну ладно, спецыяльна для таго, каб адказаць спадару Алесю, збегаю назад і пагляджу, што там такое вогненае. Вогненае. Крэсіва ёсць. Ну, гэта ўсё з вогненае, што я знаходжу. А калі ты пра дошкі, то гэта дошкі. У новых версіях з'явілася багата тыпаў дошак, то бок не толькі дубовыя, а ўсе астатнія. Гэтыя, напрыклад, будуць увогуле ружовымі. Толькі гэты лес я паганіць не хачу, у яго прыгожы выгляд. Ён так прыгожа навісае над маёй будучай уяўнай хаткай, што не хочацца з ім развітвацца. Але, так як ружовы колер я люблю, то ў інтэр'еры абавязкова павінна быць нешта ружовае. Ладно, пакуль у мяне няма шчытка, возьмем ось так, у ручку. Толькі б не натрапіць на шкілет гаспадарства, бо гэта будзе вельмі хуткі фініш. Фініш без пачатку. Ладно, трошку зараз, заспакоюся перад тым, як ісці ў пячорку, пап'ю вадзіцы. І зноў, сябры, забываюся выключаць мікрафон. Спадзяюся, я сёрбаў не вельмі гучна, і для ўсіх гэта было прымальна. Так, трошку вуглю не памяшае, канешне ж. Мой, блядь, і шкілет адразу, і крыпер. А можна без гэтай хуйні, калі ласка? Я не ведаю, як з імі справіцца без вялікіх страт з майго боку, без стратаў хп-поінтаў, калі быць канкрэтным.
Так, нечто умею з яскравостью. Я не люблю ставить читерскую яскравость. Яркость, правильно. Яркость, але ўсё ж таки трошку мне зусім дрэнна бачна. Магчыма, яшчэ не наладзіў каляровую палітру манітору. Так, мне патрэбен усяго адзін кавалак жалеза, каб адчуваць сябе ў бяспецы. Ага. Я так разумею, у бяспецы зараз мне сябе адчуваць не даводзіцца, да. Са шкілетам даволі цяжка змагацца, пакуль ты без шчыта, але я паспрабую. Блядь, ой-ой-ой. Гэта ўжо дрэнна было. Гэта ўжо было дрэнна, сябры. Ну, я змог, але ён знянацку просто падступна мяне пакалечыў. Божачкі. Ну не, пацаны, гэта выглядае зусім небяспечна. Чамусьці ў жыцці я меншы ачкошнік, чым у гульнях. Дарэчы, у гульнях заўсёды намагаюся гуляць за снайперу, за тых, хто знаходзіцца на максімальным аддаленні ад падзей і который можа бачыць здалёкі ў крысу. Вось, такое ў мяне крэда ў гульнях. Ну ладно, з гэтымі мелкімі разабраліся, але я бачу яшчэ аднаго шкілета, што мне вельмі не падабаецца. І я насамрэч не бачу тут жалеза. Так што прапаную, сябры, прапаную, не чапляючы гэту залупу шэрую, спусціцца і парубіцца з нармальнымі зялёнымі пацанамі, ага, што можа для мяне скончыцца ўжо. Я закапаюся, напэўна. Так, ладно. Гэта было трошку бездумна. Шэрбані не чуваць. Дзякуй, спадар Фідаў. Выбачце, што так рэдка гляжу ў чацік, але ўсё ж сітуацыя была крытычная, як вы маглі заўважыць. О, Віталь, прывітанне. Як сам, як праця? Бацьку знову сказав, що я стримати буду. Дякую, що зайшов. Сьогодні, як бачиш, граємо в Майнкрафт. Сподіваюсь, буде цікаво. Залишайся з нами. Треба адрегенить ХП трошку і все ж таки потім вилазить. Або хоча б один... Ага. Спадар Алесь, дякую вам, што зайшлі. Дякую, што паглядзелі. Прыемнага вечара. Луцк гэта топ. Рэальна, мы былі ў Луцку, я застаўся вельмі задаволены, таму жадаю вам пашпацыраваць там ад душы, паглядзець усё, што паглядзець можна і паставіць сабе, закрыць сабе гэтую галачку. Прыемнага вечара. Ввогуле, гэта, канешне, добра, але я б хацеў усё ж такі вылезці кудысьці і не атрымаць пізды пры гэтым. Было б цудоўна. Так, і зноў шкілеты. Божачкі, цэлых два. Не ведаю, хлопцы, што рабіць. Магчыма, трэба рабіць адкат, калі я не пабачу зараз жалеза на паверхні дзесьці. Трэба, напэўна, будзе рабіць адкат, который я не магу рабіць, таму што ноч. Зараз секунда тактычнага планавання. Нічога я пабачыць не магу. Я не ўпэўнены, што там ёсць жалеза. Глядзець, трэба яшчэ зазірнуць уверх трошку. Адныя медзякі. Медзякі. О, Віталь, круто, круто, чуєш. До речі, я думаю, що рилси та шорти насамріч працюють, тому що почали люди через Instagram заходити на стріми, і я цим дуже-дуже задоволений. До речі, наступного тижня планую нарешті розпочати писати футажі для відоса у форматі відоса, як би це дивно не прогучало. Так що, напевно, наступного тижня вийде перший ігровий
відосик на каналі. Ми у пасці, хлопці. Ми у пасці, але не у пізді. Я б так... Ой, цудовно, цудовно. Вийшли, хлопці, прям туди, куди нам потрібно. Коли тут є дівчата, то не кривдіться, що я вас хлопцями називаю, або пацанами. По магчимості я гэта виправляю, але не завжди атрымлівається. Така вже звичка випрацювалася на протягу життя. Угу. Зараз ми зберемо гэты кавалачак железа і нарэшце я не буду адчуваць. Ой, ён тут не адзін. Пацаны, пацанесы, жывём. 3 сабраў, заебись. Нарэшце я не буду адчуваць сябе жмыхом. Я зраблю сабе нешта больш станоўчае, чым каменныя прылады для забойства мертвякоў. Так, пане Віталік, я думаю, буде круто. Відос, скоріш за все, буде по RimWorld. Заодно і познайомлю тих, хто в цю гру не грав з нею. Але тому що, по-перше, це єдине, що мені прийшло на думку, коли я подумав про відоси в форматі проходження. Тому що там, як в хардкорі Майнкрафта, твоя колонія вмирає і гра скінчується. Мені цей підход дуже-дуже подобається насамріч. Так що, але якщо грав, то, сподіваюсь, буде цікаво і весело дивитись за тим, як я пройобую в черговий раз. Бо, до речі, грав я доволі дохуя, але ні одного разу ще не пройшов. Тому, сподіваюсь, цього разу під запис все ж отримається. Але якщо ні, то викладу як мінімум спробу цього. Так, протягуємо збирати ресурси. В нашому випадку це залізо, щоб трішки почувати себе впевненіше і нарешті отримати щит. Не блитать щит. Так. Покуль метал плавиться, і ось час для фізичних вправ. Ну што, нарэшце, нешта ёсць. Зробім яшчэ, напэўна, сабе меч жалезны. Каб было зусім цудоўна. І пагонім рубаць мертвякоў далей. Так, рубаць. Да гэтага моманту я ад іх хаваўся. Да гэтага моманту я баяўся атрымаць пізды. Зараз я гэта не баюся. Зараз будзе нармальны геймплей. Спадар Фідаў, я думаю, цябе гульня зацікавіць, таму што ў ёй вельмі багата механік, рэальна, і я спадзяюся, што змагу яе прадэманстраваць з лепшага боку. Яшчэ ў планах у мяне на праходжанне гульняў такая гульня ад украінскіх распрацоўшчыкаў, як Острів. Вось, гэта ў фармаце, зноў-такі, пабудаваць сваё пасяленне, але пачынаючы з 18 стагоддзя, маўляў, у цябе ёсць пэўная колькасць каланістаў, ты павінен разбудаваць паспяховае сяло. Спадзяюся, паспрабуем, вось, і зноў-такі запішам некалькі відэа на гэтую тэму. Бачу, там сардэчкі, дзякуй за сардэчкі, я хутчэй за ўсё большую частку часу іх не бачу, але... Хлопцы, я не ведаю, ставіць яскравасць на максімум, каб не праебаць у першыя ж гэтыя, ці не варта.
Так, шкелетов тут не бачу, ну и жеребище. Будем рубиться с зелеными типами. Зеленые типы это те, кто курять, а синие типы это те, кто бухают. Сегодня будем рубиться с зелеными. Одного шкелета бачу, но один шкелет с моими здібностями это не проблема. Ага, не проблема. Зараз отримаю пізди. Ні. Що буде добре? Клас. Що? Нарешті ми можемо тут спокійно надибати собі ще железо. Зробити нормальне одіння собі. Ну не вельми то я накопав. Але це було того варто. Так, типочок хай подривається, напевно, сам. Зараз нема сенсу збирати з їх лут, бо потім я зачару собі інструменти на здобичу і змогу робити це у декілька разів ефективніше. Зараз робити ризик смерті лишній раз мені не хочеться. Сказав я і чуть не провалився, блядь, на землю. Як минулий раз. До речі, хто зайшов недавно, за стрим я вже поспів один раз від'їхати. Але не соромлюся про це розказувати. Ось так. І ще один, божечки, розвелося. Треба слідити за тим, скільки хітпоінтів зосталося на щиті, бо час від часу вельми нечакано, і він ламається, і робить тобі величезні проблеми. Ладно, що, вугля ще варто набрати? 30? Ну, трошечку можна. Я тут железо бачу судовно. Бля, чого жили такі маленькі. Ну ладно, і так уже, хлопці, неблаго йдемо. Треба обов'язково ще зробити таку важливу річ, як ведро. Каб мати можливість тушити озера лави, магми. Ось, ну це не озеро. Треба одрегенити хп терміново. Бо є шанс за 200-ться. Все. Шанец за 200-ться відсутнічає. До речі, я зараз так тихо чую гульню, що весь час боюся, мовляв, ззаді підійде крипер і мене єбане. Анігілірує. Ладно, поплавим трошечку железа. Можна ще зробити собі смолоскипу, по-українську, по-білоруську факелов. Не ведаю, еще некое дзіўнае музло на гэтым радыё. Вельмі дзіўнае. Не тое, што было, калі я яго падбіраў сабе. Ну ладно, дадзім яму яшчэ шанец і запампую спотик. Так, у меня есть кераса и еще нема ботов. Но ботики потребна еще одна. В принципе, все. Можно с этим сканчивать. Забывся, тільки ж казав про ведро і забывся на ведро.
І трэба так рабіць. Ось яшчэ і жалеза, ось, як ты да мяне дастаў. Адсюль ваду збярэм. Цудоўна, цудоўна. Каб лішняе не насмажыць. Любимые спеваки спадар Фідаў. Так, канешне, ёсць спевакі. Конкретных нейкіх вызначыць. Блин, мне сорамна пра гэта казаць, але адзін з гэтых любімых спевакоў підар, на жаль. Але яго абяляе тое, што ён памёр да 2014 году. Таму умоўна можна казаць, што ён не на 100% підар. Вось. Але ўсё ж, сябры, ён підар. Так, ладно, адышоў ад тэмы. Любімыя спевакі. Ну, па-беларуску, напэўна, гэта ўсё ж Ляпіс, который зараз не ёсць беларусам, на жаль. Або на шчасце. Не ведаю. Любімыя песні... Гэта любімыя мае спевакі, гэта песні, которых я магу пець. Вось, бо гэту справу я вельмі люблю. І, напэўна, гэта ўсё ж такі Ляпіс. А сярод выканаўцаў паважаю вельмі багата украінскіх гуртаў рознай скіраванасці. У асноўным, увогуле, з музыкі люблю, калі это не беларуская, не украінская, хаця украінская у тым ліку, тэхна, драм-н-бейс, штосьці такое, пад што можна энергічна вельмі парухацца. Спадзяюся, на пытанне адказаў, але зноў-такі нейкая блытаніна выйшла. У мяне праблема з канкрэтнымі запытаннямі. Нешта абстрактнае я магу выдаць, а калі пытаюць нешта канкрэтнае, то... Дай, Рунзель, ніхую хуйню мелю. Трэба зайсці ў споцік і паглядзець. Ну не, пра гэта я павінен сказаць, калі хто яшчэ не ведае, па-беларуску Зміцер Вайцюшкевіч. Тыпок рэальна шарыць за каханне. Ён шарыць за каханне і ведае, што гэта такое. І можа пра гэта спяваць. Што не менш важліва. Так, Продиджи, спадар Фідаў вельмі паважаю. Нешта накшталт такога, так. Бруталізму з новых, калі... Ну, як новых, ужо не вельмі новых, але ўсё ж такі. Гуртаў. Берлінская тэхна. Такое. Трошку больш жорсткае, чым для звычайнага чалавека. Для вушэй звычайнага чалавека. Але ўвогуле я б сказаў, што я меламан, таму што увесь час, калі нехта ўключае трэкі, я для сябе нешта знаходжу новае. Па жанрам, калі яшчэ так вызначаць, то мне падабаецца рэп, але я лічу, што пад яго падыходзяць пэўныя мовы. Пад яго падыходзяць мовы польская, хоць я полякаў недалюбліваю, падыходзіць пад яго мова нямецкая вельмі і пасуе рэпу мова французская. Вось. І UK, з UK акцэнтам. Усё, што з UK акцэнтам, я вельмі люблю. Так што да, я меламан. Я люблю ўсё, амаль. Калі нехта ўключае свае трэкі, абавязкова для сябе знаходжу нешта новае і дадаю сабе ў калекцыю. Таму мой плейліст мне падабаецца ў Spotify, выглядае як верхал нейкі, таму што там намешана ўсяго. Спадар Ф. Палякаў я не люблю з той нагоды, што яны нас дахуя разоў кідалі. Гэта не тычыцца сучасных палякаў, але ўсё ж нейкая пэўная крыўда нацыянальная абраза у мяне засталася. Таму што, блядь, яны кінулі пацаны слуцкіх паўстанцаў. Каб вы разумелі, апошнія бітвы слуцкага паўстання праходзілі каля маёй роднай вёскі, на рэчцы, на которой я вырас.
І вось гэтыя ну ладно, не буду іх підарамі называць, каб параўняць да підараў. І гэтыя паскуды у той час, па-першае, не надалі тую падтрымку, якую абяцалі, а па-другое, яны тых, хто пераплыў ужо раку Лань і выбраўся з атачэння підарска, яны вялікую частку з іх рэпрэсавалі і памясцілі ў канцлягеры. Таму крыўда як у беларуса да палякаў у мяне ёсць, засталася. Пранёс я з сабою скрозь гады. Спадзяюся, даступна паясніў, ну і яшчэ ёсць багата прыкладаў гістарычных. У украінцаў, у прынцыпу, такая ж тэма, што ў розныя перыяды яны не вельмі сябравалі з полякамі. Але, зноў-такі, гэта ўсё ў мінулым. У нас ёсць пэўны вораг, і ён вызначаны. Гэта підары. Таму палякі гэта таксама разумеюць. Не дурныя ўсё ж такі людзі. Дарэчы, пра палякаў. Глядзелі з Ірай зараз сітком, калі гэта можна так назваць, сярэднявечны. Нешта на кшталт офіса показала Ірына сяброўка 1670, да? Ты плюсані, як што. Папярэдняя назва яго 1670. Там пра польскае сярэднявечча і пра блазана пана, пра дурнога пана. Так? 1670. Который ламае чацвёртую сцяну, там усе ламаюць персанажы чацвёртую сцяну, і гэта даволі цікава назіраць у заданым сеттынгу. Так, пераставім трошку так гэта. Спадар Фідаў, так, UK Drill, люблю. Ну, мне вельмі падабаецца, як яны кажуць, там, man, bad, вола. Як быццам, ну ладно, не як з грэкам у уроце, але маю думку вы разумелі, спадзяюся. Зразумелі. Ну, гэта ўжо больш нешта падобнае на тое, чаго я чакаў. Вось. Яшчэ паступова вывучаю, як працуюць алгарытмы Ютуба, як круціць сябе праз Інстаграм і усялякае такое. Гэта, насамрэч, даволі складаная тэма, таму што няма пэўнага алгарытму дзеянняў, як гэта рабіць. І трэба ўсё рабіць на сваім уласным досведзе. Але ў мяне яшчэ... Опа, пацаны! Пацаны, мы зрабілі гэта. Я ўсіх віншую. Я ўсімі ганаруся. Дзякую, што былі са мной да гэтага моманту. Зараз мы зробім гэта. Зараз мы гэта зробім. Дыяменты. Всё, мы пераходзім у новую эру. А якого хуя 2? Мне патрэбна было хаця б 3. Ладно, я ўсё адно задаволены гэтым. 3. Хвала Аллаху. 4. Жывём. Як Беларусь. Жыве, жыла і жыць будзе. Дык вось, пра што я казаў? А, ўжо похуй. Ты не памятаеш, сонца? Пра вывучэнне алгарытмаў. Пра тое, што гэта працуе вельмі дзіўна і незразумела, і плюс у мяне такая, не сказаць тэматыка, у мяне такія выказванні, которые не падабаюцца соцсеткам. Напрыклад, я сёння той рылс, который выкладаў у Інстаграм, каб заклікаць усіх на стрым, я выклаў яго ў TikTok, і ён мне яго знёс праз хвіліну літаральна і напісаў, што я тыпу жадаю там людям смерти. Ну, хотя им яшчэ папулярна ніхто не данёс походу, што підары яны не людзі, прынцыпу. Вось. І гэта не заклік людзей забіваць, гэта заклік рабіць нашу планету чысцей. Вось. Не разумею такіх людзей, такія соцсеткі, ну, але тым не менш, прыйдзецца з гэтым працаваць, таму што, як бы там ні было, зараз было небяспечна. Прыйдзецца з гэтым працаваць і ўлічваць усё ж такі меркаванне і палітыку канфідэнцыяльнасці гэтых соцсетак, каб трошачку раскруціць свой контент. Бо на адных стрымах я жыць не хачу насамрэч. Было б, канешне, ой-ой-ой, ёбаны рот.
Было б, канешне, вельмі добра жыць на адных стрымах і праводзіць толькі іх, але ўсё ж такі хочацца расці і ў некім сэнсе як контент-мейкер і вообще паспрабаваць зрабіць гэта. Таму што досведу такога ў мяне няма. Там ёсць шкілет, але ён з зачараваным... Зачараванай стрэльбай? Не, лук. Стрэльба гэта тое, чым страляюць кулямі. Набоем. Кулямі. Набой гэта тое, што вылетае куля. Так, усё так. Ладно. Зараз пакажу эксперт стратеджі па ліквідацыі крыпера. Ну, з гэтым я нешта ачкую. Махацца. Вось, яшчэ адзін. Ага. Дзякуй, дзякуй. Там зараз яшчэ адзін ззаду падцісне. Карацей. Не, усё добра. Так, я спадзяюся, у мяне чатчик ізноў не завіс. Праверу. Праверу. Усё добра. Чатик не вісне. Напэўна. Ладно, я з ім зараз махнуся. Трэба толькі трошечку прывесці сябе да ладу. Пейте водичку. Пейте водичку, сябры. Не забывайте. Хотя я раблю гэта толькі на стрымах, каб павыёбвацца, і таму што мне вельмі спякотна. Всё. Мы отпочили. Мы. Мания величи. Кажу про себе у множным ліку. Ладно, вунь ён. Я бачу, нарэшце я магу да яго дастацца, напэўна. Да? Ну ідзі сюды. Просто хто не ведае, хто ў Майнкрафт не гуляў, бо гуляў даўно, тое, што ў яго зброі свеціцца фіялетавым, азначае, што яна падсіленая. І прынцыпу ён мяне мог бы вынесці з некалькіх плюх, калі гэтае зачараванне моцнае. Чаго б мне не хацелася, само сабою. Так, редстоун нам на дадзеным этапе не патрэбен. Прынцыпу, у мяне ўжо ёсць дыяментавая кірка, і мне кірка. Блядь. Хто ведае, скажыце, калі ласка, бо маіх ведаў у роднай мове не хапае, каб гэта усвядоміць. І можна будзе выходзіць. Мне трэба дыяментавая кірка, сабраць трошку абсідыяна, і можна ўжо паспрабаваць разбудоўвацца. Якая ж яна, блядь, аграмезная. Я яшчэ бачу дыяменты. Ну што? Грыдзі, пацаны, грыдзі, нахуй, палезем? Ёпаны. Добра, добра. Гэта было страшна. У мяне ўспрэлі далоні трошку. І, дарэчы, гэтыя маленькія зомбі, яны паскудней, чым вялікія, і небяспечней, таму што ў іх хітбокс меншы, і па ім даволі цяжка патрапіць. Вось. Зараз мы... Ірка на І. Кірка на І. А, І. Дякую, сонце. Кірка. Дякую. Горача, таму што беларускі гарачы хлопец. А так, яшчэ таму, што тут піздуе нармальна так ацяпленне і ўсё ж такі, я хвалююся. Лепей, канешне, чым на мінулым стрыме. На мінулым стрыме было і больш паведамленняў, я блытаўся. Зараз адчуваю сябе ўпэўненей, але ўсё ж такі хвалююся трошку, таму і прыю. Ну, тое, што гарачы беларускі хлопец, тое дзякую, канешне, і беспярэчна. Амен. Ладно, напэўна, мне ўжо жалеза не патрэбнае, ну, амаль так ёсць, ды і добра. Так, дыяментаў зверху нідзе няма. Я думаю, хлопцы, ўсё ж такі грыдзі трэба, блядь, злазіць туды. Трэба глянуць, што там ёсць цікава. Опа, ёсць. Як яно называецца правільна? Зіхатлівы чарнільны мяшок. Вось як ён называецца. Прикольная штука. Ні разу я не карыстаўся, але заўсёды збіраю. Ладно, зробім тады яшчэ факелаў трошку. І можна будзе лезці... Ой-ой-ой, вот так вот, да? Каб вы ведалі, эта хуйня са спіны з адной плюхі выносіць, таму я так і пераймаюся, калі яна падыходзіць, і не заўсёды можна пачуць. Ну ладно, слухайце, не памёр, колькі я гуляю, трэба глянуць, так. А тут я хуй гэта пагляжу, напэўна, трэба ў ОБС глянуць.
І тут я погуляю. А, ну, гадзіну я гуляю ўжо. Дзякуй. Гадзіну я ўжо гуляю і адкіс усяго адзін раз. Таму лічу гэта поспехам. Зробім яшчэ трошкі факелаў. І палезем усё ж, даб'ём гэтыя дыяменцікі. Недарма я іх пабачыў. Пайкі ў нас хапае. Настрою у нас хапае. Зарад бадзёрасці на максімуме. Адное, каб не выхваціць піздюлей. І ўсё будзе цудоўна. Так, што ў мяне было на троечку? А на троечку у мяне якраз такі факелы і былі. Глядзім па баках, яшчэ бачу дыяменты. Ну що, хлопцы, дакладна это грыдзі нахуй. Мы лезем туды. А ты ляці нахуй, божачкі. Я чую маленькае зомбі, але не бачу, дзе ён. І мне гэта даставляе пэўны дыскамфорт. І бачу нарэшце возера лавы, которая нам патрэбная, але гэта ўсё трэба будзе асвятліць, каб мне ніякая паскуда не подлезла сзади. Так. Дзе я іх бачыў? Ніжэй, напэўна, я іх бачыў. Але неблага будзе яшчэ і тут прайсціся. Ну, калі ўжо будуць дыяменты, то я, напэўна, змагу за... Як это правильно будзе гучаць? Зачаравацца па-беларуску? Ну ладно, потым паглядзім, абавязкова скажу. Чаму мне Майнкрафт падабаецца, ён мне адразу падказвае, як правильно. Беларуская лакалізацыя з'явілася тут адначасова з усімі. Таму лічу гэта паказнікам хорошай гульні, як мінімум. А як максімум ігры легендарнай гульні. Трошечку яшчэ прабяжымся. Даволі часта я на гэтым гару, хлопцы. На тым, што намагаюся сабраць усё як мага больш. І па выніку застаюся мёртвы. Так, ну добра, з гэтым справіліся. Ось яшчэ у нас тут ёсць кандыдаты на памерці. На балюча памерці. Ладно, што там па бронці? Яшчэ ўсё добра. Але трэба трошечку асвятліцца, бо... Блин, ну я бачу там, канешне... такія рэчы, которые... За которыми варта было павярнуцца наступнага разу. Але зараз мне туды лезці, ну, катэгарычна не хочацца. Усё ж хацелася, каб яшчэ на стрыме мы трошечку пабудавалі, зрабілі сабе сарайчык, так бы мовіць. Першы падмурак у... Ой, першае каменне ў падмурак з астравечча. Як я і сказаў. Таму, напэўна, забіраю тыя дыяменты, которые я пабачыў, і цякаю адсюль. Потому что это может скончиться дрэнна. Збяру абавязкова золата, потому что за золото можно вельмі хутка у адскіх мерцвякоў, піглінаў, намяняць сабе усялякіх прыкалдэсаў. Ну, из Патарфіду мне нешта накшталт такого падабаецца. Каб было меладычнае, але адначасова і энергічнае. Ну, это калі па дэфолту. Тыпу, от такія тэмы мяне заўсёды просяць. Усё астатняе вельмі выбарачна. Так, ён быў недзе там. Ага. Божачкі, ну гэта можа зноў такі дрэнны скол. Ага, яшчэ вон там бачу. Давайте заберем тое. Зараз покажу паркур. Ой-ой. Не. Ладно, гэта может быть не без... О, добра. Блазен ест теж курва. Ой-ой, он зараз умее потрапіць. Не, я потрапіў его перш. Усё ж будзе магчымасць показаць паркур, показаць свои скілзы. Опа! Ха-ха-ха! Все далаха. Все добра, пацаны. Фух. Пасля такого трэба трошечку пратерці свае далоні.
Так, гэта было тут. Угу, спадар Фідаў, я таксама люблю такое. Ну, бачыш, геніальныя людзі, яны разважаюць аднолькава, таму віншую, ты, як і я, геній, хутчэй за ўсё. Трэба праверыцца. А то я з такім запытам схадзіў да псіхіатру, і ён мне сказаў, што ў мяне памяжоўны разлад асабістасці. Так што рэзультаты могуць цябе здзівіць. Раю звярнуцца кудысьці. Божачкі. Ну, я часткова хуйню сказаў, але часткова гэта і так. Трэба правярацца. Менталка гэта важліва. Менталка гэта важліва. Ладно. Один даймент не бяды, але два яшчэ лепш. Фух, ну я сёння прям на пад'ёме. У меня атрымліваецца увесь мой паркур. Я шчэп. Такая адказная падзея адбываецца. Ладно, уже просто пачынаю по приколу фарміць браткоў. Ой, а это непогано зусім. Это зусім непогано. Мне хотелось бы, конечно, спуститься больше бяспечна. Спадзяюсь, это атрымаецца. Ага, тут жвір, хуй, конечно, не атрымаецца. Спадзяваўся на лепшае, а атрымалася як заўсёды. Подсвяціць трошку, бо не бачу ніхера. Сюда иди. Зараз атрымаеш па мардасах. Всё, пацаны, мы... Опа, яшчэ даймент, ці это тыя, што я бачу. Пад дзіўным кутом я іх пабачыў, слухайце. Ладно, нічого, галоўнае, што пабачыў. Таму лезем, збіраем. Не, бачу яшчэ адны. Ну, это хутчэй за ўсё па адной штучцы залежы. Але мы і такому удзячныя. Ну, не бяды. А не, слухайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тлусто. 5 штук. Все, я забезпеченный человек. Камон. Добро. Живем. Еще один. Або два. Ага. Гека тебе. Кажуть мне. Ну нічого. Зберем золото, зберем обсидіан і пойдем будувати хатку. Збудую мінімальну сарайчик який-небудь і полечу. Мне цікаво, чи з того дерева ружового випадають саженці. Коли випадають, то я, в принципі, мог би відновити цей ліс, але набрати собі цікавого будівничого матеріалу. Ружового, усё як я і люблю. Як ви можете зауважити, халатик так само ружовий. І увогуле яшчэ у мене ружовая клава. Ладно, зараз покажу ўсё. Час для перапынку. Що у мене ось такая цудоўная ружовая клава. Я ею вельмі ганаруся. Мне она падабаецца. Ладно. Перапынак скончаны. Повертаемся до гульні. Что я хотел зрабіць? Угу. Хотел осветлить всё навокал и проверить на наяўнасць спидеров. Няма. Мы вольные люди, можем себе рабіць, як нам схочется. Вось, менавіта дзеля гэта я і крафціў вядро падліцы. Акрамя паркура, конечно. Паркур — это жыццё і здароўе, займайцеся паркурам, у кого ёсць магчымасць. У жыцці дакладна спатрэбіцца. З'ябацца ад кагосьці. Не заўсёды ж можна біцца. Час ад часу трэба і з'ёбвацца. А можа і не трэба, не слухайце. Так,
Чатик поставим на место. Повернем. Угу. Нечто подобное на Мисс Монику. До речі, спадар Фідео, коли тебе подобається прогресив хаус, то можеш загуглить, забить у ютубчике Мисс Моника. Это украинская виконавця. Ось, і вона робить, як на мяне, одне з лепших треків у гэтым жанры. Реально, real. О, якраз у нас кончится ўсё. Палки, дошки. Ну, я ще бачу, конечно, але не бачу сенсу гэта затягваць. Робім дыяментавую кірку. Збіраем вельмі доўга абсідыян. Буду глядзець ва ўсе бокі, тому што гэта реально не хуткі працэс, вельмі не хуткі. Астынь. Астынь! Так, мне, калі я не памыляюся, зараз палічу, мне трэба... Так, 4 дакладна, 6... 14 штучак. З іх у нас ёсць, по-моему, ўжо гэта будзе 4-е. Або 5-е. Спадзяюся, што 5-е. 5 штучак, так. Збіраем яшчэ... Цяжка. Яшчэ 9 і піздуем наверх. З матэматыкай, дарэчы, у мяне даволі цяжка. Я дагэтуль не ведаю таблицу множення. Та не ведаю. Ну і рундель, я складываю просто у розуме. Я роблю так, типу, знаходжу ближайшее, що я ведаю, наприклад, 8 на 8, 64. І просто потім яшчэ, там, наприклад, коли это 8 на 9, то яшчэ додаю 8 і атрымліваецца у меня 72. Ось так я лічу таблицу. Блин, ну з радою, конечно, проблема. Треба будзе нешта прыдумаць, каб не блакаваліся відосы на тэрыторыі маёй радзімы. Бо это крыўдна трошку. Зараз абавязкова, калі пачнём будавацца, пачнём мы з агароду і з фермы, бо, як вядома, без хорошага хазяйства і без гарода ніякай хаты ў вёсцы быць не можа. Гэта жарт, як што я так не лічу, і я потым у сталасці буду абавязкова жыць у вёсцы, але ніякага агароду ў мяне нахуй не будзе. Ось. Таму што гэта суцэльны заёб. Это суцэльны конкретны заёб. Що, засталося нам толькі выбірацца па нашых факелах назад. Спадзяюся, ўсё атрымаецца без страт. Спадзяюся, што нават лёгкімі 300 мы не будзем. Падымемся і трошечку пабудуем. Так, що, не буду заглядвацца па баках, каб не звабіць сябе на некую прыгоданьку, которая скончыцца трагічна можа. Так, это тут я спускаўся. Дакладна памятаю. Прафесійны кламбінг. По-моему, адсюль я прыйшоў. Координатами не буду карыстацца дзеля цікавосці. Так, Ірына мае рацыю, а я не до конца шчыры з вами сябры, потому что я хочу сабе невялічкі гародзік, каб расціць сваю зелянуху. Ну, тыпу нешта накшталт лучку зялёненькага, кропу, пятрушачкі, ось такого, каб можна было адразу базіліку, свеженька падысці, узяць, сарваць і адразу дадаць сабе у
ўжо ежу. Я думаю, гэта будзе цудоўным рашэннем. А потым, ну, канешне, потым мяне пацягне і на бульбачку, на ўсякую хуйню, але я яшчэ хацеў авакадо расціць. Ира кажа, што ў нас не расце. А я бачу тыпа, блядь, который реально ва Ўкраіне пабудаваў цяпліцы і вырошчвае бананы, нахуй. Вось. Гэта просто трэба электраэнергія і цяпліца, як бы гэта дзіўна не гучала. А? А? Так просто. Гэта, канешне, проста, ну. У мяне атрымаецца ўсё, у тым ліку і цяпліца з авакадо. Каб на сняданак можна было сабе свежае авакадо сарваць. Спел. Спочатку не хочу огородик, потом у меня все отрывается. Блять, ну, я не хочу огород, але, блять, свои авокадо это, ну, это флекс. Реально. Ну, огород таки докладно классичный, з бульбою, з цибулею, з всякими еще заебами не хочется. Бо, скажем так, у дзяцінстве, глядячы, як бацькі з гэтым гародам заёбваліся, мне гэта адбіла ўсё жаданне. Але сталею і паступова ўсё ж хочацца зрабіць сабе невялічкую плантацыю зелянухай. Ладно, трэба вылазіць паціху, але там ноч, я так не хочу. Я так не хочу рандомна адляцець ад... Можа яшчэ вугля падкапаць? Ладно, знайду калі вугаль, падкапаю яшчэ трошачку. Бо гэта рэч у хазяйстве неабходная. Ой-ой-ой, яшчэ можна будзе направа пайсці. Усяго такога знайсці. Вугаль гэта неабходная рэч у хазяйстве, таму яго трэба ўзяць. Посвятляць тэрыторыю, каб адліваць металёвыя зліткі. Ладно, железа яшчэ набером. 4 штучки наберу, каб роўна стак быў. 1, 2, 3, 4. Всё. Больш мне не патрэбна. Я чалавек не жадны. Ох ты, сука. Ладно, побегу назад. Бананы ў парадку. Ну так. По-любому трэба, я не ведаю. Трэба нечым будзе разважацца на пенсіі. Таму плантацыя з авакадо з бананамі, як на мяне, падыходзіць вельмі добра. Або гуляцца ў комп. Я яшчэ не вызначыўся. Хутчэй за ўсё, калі я на фултайм стану стрымерам, то мяне гэта пачне, ну, успрымацца як праца, і у старасці я не захачу это бавіць час, але пакуль што ёсць надзея, што я буду прыкольным дзедам, варчлівым, увесь час лаючымся геймерам дзедам. Вось. Гэта тое, да чаго варта імкнуцца, я лічу. Ой-ой-ой, не хочу, не зараз. Всё, я ж сказаў, трошку вугелля паназбіраю і пайду дадому. Я чалавек не жадны. Я иду назад. Опа, штука, которую я збираю, не користуюся. Обовязково. Куды ж не, чаму ж не. Спадзяюся, что там уже нечто подобное на день вымалёваецца. Ага, хуйнаны. Ладно. Яшчэ трошку вугелля. Можа вышэй на трошку было. Паглядзім. Казаў, зберу 4. Ну, заўсёды так. Як залазіш у шахту ў Майнкрафце, то адліпнуць даволі цяжка. Так, а от я не ведаю, ці гукі вам з Майнкрафту чуваць. Можа трошку гучней зрабіць, ды і сабе, каб было лепей чуваць крыпераў і усякую іншую поскуць. Ну, калі каму цікава, то гэты стрым я пачуваю ў сябе лепей, упэўненей. Магчыма, з-за таго, што менш паведамленняў, я не, ну, магу сканцэнтравацца пэўным чынам на гульне.
Магчыма, гэта з-за таго, што я не пераключаюся так часта паміж двумя мовамі і магу размаўляць з сабою даўжэй і больш звязана. Магчыма, з-за нечага яшчэ. Магчыма, з-за таго, што ў мяне з'яўляецца досвед. Але ў любым выпадку я гэтым задаволены. З кожным разам усё лепей. Магчыма, гэта гульня ўплывае. Хаця я што Вовку, што Майнкрафт люблю аднолькава. Дарэчы, вось зараз пачаў думаць пра тое, што, а можа, для першага відосу ўзяць острів, але мне будзе патрэбен пэўны час, каб асвоіць гульню, каб вам не паказваць маі спробы нешта зрабіць. Усё ж такі у RimWorld гуляць я, можа, і не мастак, але хоць нешта ўмею і пэўныя механікі ведаю, а там зусім новая гульня і, напэўна, ўсё ж такі трошку пазней. Просто прыйшла такая думка. А, серыялы? Ну так, магчыма серыяльчыкі, магчыма фільмецы. Але не ведаю, у мяне з серыяламі ўвогуле неяк цяжка. Вельмі мала рэчаў, которые я да канца даглядаю. Як, прынцыпу, і з фільмамі. Асабліва раней. У мяне так багата недагледжаных серыялаў і фільмаў, што я новыя проста не пачынаю глядзець, каб лішні раз не расчароўвацца. Трэба ўсё ж некае другое радыё пашукаць. Тут цераз адну. Быццам тое, што мне падабаецца, а потым нейкае вось такое. Окей. Па логіцы трэба лезці некуды вышэй, але логіка тут не працуе. Напэўна, трэба ісці сюды. Так, я выкапаўся тут, ужо памятаю. Збіраю увесь вугаль, который па дарозе змагу знайсці. Ой, не, апошні я не вытрачу сюды. Апошні я, магчыма, сюды вытрачу. Ну што там? Дне? Божачкі, колькі гэтая ноч можа цягнуцца? Ладно, магчыма, я проста па-хутенькаму залячу да хаты, хацеў бы сказаць, і пасплю, але хаты ў мяне няма, так што прыйдзецца спаць у адкрытым полі. А для того, каб паспаць, патрэбна будзе зачысціць підараў у наваколлі. Блін, чаго я іх підарамі называю? Я ж у іх не страляю. Ну ладно. Мертвякоў. Будзем так казаць пакуль што. Крыпоў, мобаў. У старасці ўвогуле было б неблага... Не, гэта было б неблага ў маладосці таксама, павандраваць па свету, паглядзець увогуле, што дзе ёсць. Бо паўсюль па-рознаму, паўсюль так цікава. І у купе месцаў нас яшчэ не было. Таму трэба выпраўляць гэта. Абавязкова. Ось, якраз і днее, цудоўна. Павандраваць трэба. Я яшчэ бачу вугаль, пакуль канчаткова не разднела, я злажу сюды, збяру яшчэ вугелля. Тым больш у мяне ўжо ёсць шыток. Ай, да не хачу. Іх тут так дахуя чагосьці. Спаўніцца мне не падабаецца. Ідзіце вы. Непрыемнікі. Ладно, зробім адно потым дрэва з сакурай гэтай. Не ведаю, ці сакура яна тут называецца. Трэба, дарэчы, чэкнуць. Паглядзім, ці можна з яго саджанцы падабраць. Блін, ну да чаго ж прыгожыя дрэвы? Да чаго ўвогуле свет Майнкрафту прайшоў такую эвалюцыю, і ён выглядае зараз, ну, рэальна цудоўна. Ладно, што, хлопцы, трошку яшчэ пабудуемся, я так разумею. Паўгадзінкі, якія можна будзе сканчваць. Трэба прыкінуцца, што рабіць. Дыяменты.
Ладно, так як печі у нас зараз две, мы можем себе дозволить две печі, конечно ж. Тому варто поставить одразу смажиться и мясо, и железо. Треба наробить плоту и збирать уже живёл. Пачынаць іх множыць. Не дарма я марадзёрыў, не дарма марадзёрыў, гэта на патрэбы ЗСУ ўсё было, цюкі з сенам, каб з іх потым рабіць пшано, пшаніцу і множыць каровак нашых. Бо скура гэта патрэбная рэч для зачараванняў, як я ўжо казаў. Трэба яшчэ зрабіць трошачку. Ладно. Чего оно не опадает? Там что, еще один? Ага, паскудник. Но я такое не люблю, я умею вельми кумарить, тому я такое буду прибирать. Так, древо я додатково так еще и не собрал. Выправляем. Угу. Зробимо, напевно, таку штуку. Дякую. Мне принесли водички, как кто ведал. Рассказываю, что отбывается навокал. Дякую, Ерунді. Так, гэта у нас будзе куфар з усялякімі каштоўнымі рэчамі, накшталт металу, накшталт усякіх незвычайнасцей. Што яшчэ у нас тут з каштоўных? Скура, напэўна, ды і ўсё. Так. Гэта я забяру сабе, гэта я... Трэба яшчэ будзе вазіцца, прынесці. Зраблю тут пакуль што недзе крыніцу бясконцую. Вось тут, напрыклад, у мяне будзе невялічкі гарод. Яшчэ трэба будзе вызначыць месца для загону з жывёламі. Жывёлы таксама павінны быць недзе недалёка, але дастаткова далёка, каб не чуць іх... Каб не чуць іх... Яно так у Майнкрафце бесіць, вы сабе не уяўляеце. Просто жах нейкі. Ладно, зараз якая страта. Робім металёвыя сякеру. Напэўна, трэба будзе знайсці яшчэ нейкі лес. Каб не закацца і рабіць... А, лес ёсць зверху, добра. Скідаем тады вугаль, напэўна, таксама сюды. Абсідыян дакладна, порах таксама. Ладно, гэта я ўжо потым рассартырую больш-менш. Галоўнае, што яно ў мяне ёсць. Галоўнае, што ёсць.
Я ведаю, калі кагосьці кумарыць, што чуваць маі клаву з мышкаю, то мяне это таксама кумарыць. Вы не самотныя з гэтай нагоды, але пакуль што зрабіць з гэтым нічога не магу. Спадзяюся, у хуткім часе пачну больш разбірацца ў наладах мікрафона, пачну больш разбірацца ва ўсім і змагу гэта выправіць, але пакуль што, на жаль, не. Так. Ой-ой-ой. І што я там намудрыў? Не, нічого я там не намудрыў, усё добра. Напэўна, вось гэтых стварэнняў мілейшых мы больш забіваць не будзем, бо воўна нам не патрэбная, а ў будучыні з генацыду вялікай колькасці кароў мы атрымаем ежы яшчэ на вельмі вялікі час гульні. Па ружовай сцежцы, божачкі, як у касцы нейкай. Спадзяюся, гэта будзе дастаткова. Фу, згадаць бы яшчэ, як гэта робіцца. Ой, ну гэта таксама з класікі. Як Turn off the light, такая ж хуйня. Абсолютно. Трэба оставить толькі раз, два. Одна, оставлю 4. Оставлю 4. А там поглядим. Ну 4 павінна хапіць. Зараз зробім прыгожы загончык для нашага братства. Ой, ну даволі вялікі атрымаецца, чуеце? Тады можа адразу і абнесці плотам будучую ферму. Не ведаю. Напэўна так. Зараз, як заўсёды, хопіць на ферму, не хопіць на... Ой, хопіць на гарод, не хопіць на ферму. Потым яшчэ якая-нибудь трасса будзе. Паглядзім. Ой. Ну, загон для жывёл таксама не варта вялікі рабіць, я лічу, таму што гэта не прыгожа, мне столькі дахуя смерцей не патрэбна. Смерцей. Так что будем просто чилить. Напэўна, ўсё ж за дахуя пайшло. Ну ладно, зараз паглядзім. Цудоўная штука. Як бы іх так трошечку паодаль, але каб яны раслі падчас таго, як я буду будаваць ўсё астатняе. Напэўна, аптымальны варыянт будзе недзе тут зрабіць загон для жывёл. Ну так, як бы і побач. Я яшчэ не вызначыўся, дзе будзе стаяць дом, насамрэч. Таму так. Побудую, напэўна, для іх які-небудзь хлеў потым. Завяду сабе жмыха, каб іх абараняў. Ахову, дзякуй. І жмых таксама будзе працаваць. Пакуль што без жмыха.
Тому буду будувати непригожую квадратну штуку. Ось. Чиста практичність. Ну і добре, ну і нам хапіло на що. Пушка, навіть ровно трималася. Вау! Вау! О май гад! Ще плоту трошки зосталось. Ну ладно, поглянем, куди його можна пустити. Клава не перешкоджаемся. Вроде ничего. Мені знову ніяка хуйня ще там. Хлопці, може хто ведає яку-небудь аплікацію. Бажано, конечно, не под iOS, але можна і под Android. Буду тоді старий телефон підключати. Для того, щоб моніторити чат на ютубчику. Ось, бо гэтую хуйню треба увесь час обновляти, бо вона лагає. Мені гэта не вельмі комфортно. Дякую, господар Фідов, за фідбек. Так, що ми ще зробимо? Напевно, ми ще посмажемо який-небудь... О, був глюк. Якої-небудь траси. Наприклад, железо, золото. Файно, файно. Пушка, вышка, по-моему, лепш и не придумать. Я хотел почать згонять жиром у їхню будучую... Ага, що, пацани, зараз буде ще що. Прийшли до мене підери. Блять, мені ніяк так треба зробити, щоб я не отримав дебаф за... А як мені це зробити? Здорово, Kinda Sirius. Дуже радий тебе бачити. Під вечерю, в сенсі, це ж не під вечір, а типу ти їси щось, да? Смачного, друже. Розказуй, що їси. Я таке люблю, коли дізнаюся. Не знаю, фетиш якийсь, напевно. Смачного, смачного. Давно грав, я версію наче не подивлюся ще зараз. Ні, недавно він якось мене все моє життя так супроводжує. Я не дуже часто граюся, але майже весь час постійно. Тому так. Недавно грав. Версія це, напевно, якась вже 1.24, але якщо ти з дуже-дуже старих, вони там міняли сам формат, як вони ділять це на версії, тому це дуже-дуже складно. Тут дохуя всього додалося, з бетки особливо. Якщо ти грав десь роки 2 навіть, то теж дохуя чого додалось. Ладно, це я, напевно, вже лутав. Так. Я просто не хочу, там стоять такі типки, котрих я заїбашити хочу. Але ці типки, вони дропають потім баннер. Я для цього взяв ведро лави, як це буде українською, не знаю. Щоб його спалити з цим баннером. Ось. І щоб не почався рейд на село. Бо вони мене на моєму рівні теперішньому розвиття просто роз'їбуть. Люто, жорстко. Так, виходьте. Браття, виходьте. О, смачного, пластівці з молоком, чай, тортик. Кайфи. Якщо тортик ще й київський, то я тобі навіть зайздрю, друже. Дуже люблю київський тортик. Дуже. Прям. Вау. І взагалі солодощі дуже поважаємо. Так, зараз ми зберемо ватагу наших послідовників.
веду їх в майбутнє світле. Потім, звісно, на смерть, на м'ясо, на шкіру, але поки що буду їх годувати. Нормально, ми вже збираємо братків. Що там, загубився один? Ну іди сюди. 2 загубилося. Ну іди сюди. Сіньори. Взагалі, в майбутньому, теж, в мене сьогодні вечір якихось рандомних розказів про свої плани. По-перше, я хочу зробити сервер Дискорду для тих, хто там хоче грати разом, хто хоче взагалі просто підтримати ігрову спільноту, так би мовити, каналу. Discord планую 100% і, можливо, в майбутньому, якщо набереться достатньо людей, хто захоче грати в Майн, я оплачу нормальний хостинг або почнемо з реалмсів і можна буде пограти разом. З кайфом, з чилом, все як ми любимо. Так що так. Так, де ці підори? Я їх бачив десь тут. Вони спавняться неподалік від ліжка. Нечто я перейшов уже на українську, переключуся назад, щоб голову не зайовувати. Так, нечто я їх не бачу, да? Ну, хвала Аллаху, вони нас покинули. Вони побачили, що я їх трошечку очкую, і пішли по своїм накерунку. Чому я... О, кайф. Ну, як у Японії, амаль. Обов'язково треба буде тут побудувати собі альтанку з пригожим видом. Ой, так, під пелюстками сакури. Вау. Буде судовно. Але улічуйте, що це хардкор. Худшее за все я колись помру і все це проїбу. Головне, щоб не зникав настрой після такого займатися створенням прихожих речей. Ну, пішли. Братки, там нас ніхто не чекає. Треба буде замість слави назад водиці набрати, засіяти огород, трошку огородик. Зробити собі мінімальну хатку. І плани на стрим будуть виконані. Так, один дебільчик у нас загубився, іди сюди, родненький. Іди сюди. Ой, які я прихожу, не чуєте? Боже. Може дурненькі трошку, але мої. Покуль що. От і їх чекає, як ви всі ведаєте, не самая приємна реч. Аж яшчэ гэтых забраць і ўсіх адначасова завесці, каб потым не было блытаніны. Бо, як бачыце, штучны інтэлект у іх не вельмі развіты. Не next gen. Так, вельмі добрая ідэя. Фідаў, дзякуй за тое, што... О, вось про кого я вам казаў. Маленькі пидор, блядь. Як я на меня кумарысь. По ему хрен потрапишь. О, божечки, наче і горить, тому меня подпаливає. Ладно, мне просто треба почекать до моменту, поки він згорить. Або утячи. Пацаны, я могу померти, я могу... Фух. Гэта было близко. Вось бачите, от одного маленького пиздюка можно просто отъехать и стратить усё. Ну, принципу, як і у житті, реально. То бок, блядь, такие рексы просто барана давали от такой хуйни, что, ну, вам не передать словами. Здається, ну, чоловік пройшов такі місці, такі події, а гине просто, ну, типу, от розтяжки. І потім думаєш, що таке льос? І ці не сміється він з нас. Здається, що у легендарних людей смерть повинна бути так само легендарною, але, звичайно, вона просто смерть.
Ось. Якби це сумно не гучало. Так, добре, повернуся до чатику. Фідов, дякую, що підтримуєш ідею. Сподіваюся, будеш активним удільником Discord-суполки у будучині, у перспективі. Я не ведаю, что такое полтавская альтанка, патлумач, калі можешь, гэта некі асобны від яе, тому что на Полтаве, як я заўважыў, ёсць багата ўсяго. Не, на Полтаве, магчыма, зняважліва гучыць. У Полтаве, так? Не. Або ў Полтаўскім краі. Ёсць дохуя такіх рэчаў вельмі унікальных і самабытных, таму я не здзіўлюся, калі полтаўская альтанка гэта нешта прям, ну, тыпу. І калі гэта так, то абавязкова пабудую, дамовімся, тут пабудую полтаўскую альтанку. Так сказаць, за заслугі у развіцці гэтага канала тваі хочацца адзначыць. О, kinda serious. Все, буду тоді чекати на сервері Майнкрафту в подальшому. В перспективі будемо збиратись. Мені Андрюха підказував минулого стриму Tabletop Simulator для цього в Steam. І можна реально було б збиратись там каточками, грати в якісь настолочки прикольні. Ось, я був би тільки за. Ага. Ну вони заходити будуть повільно, напевно, да? Ідіть сюди. Ну йди сюди. Ладно, зробимо зараз лайфхак. Братва. Все, останніх потім загоню, бо вже настає ніч, не хотілося б отримати пизди. Льос, kinda serious льос по-білоруську це судьба. Є ж? Судьба по-білоруську це льос. Спадар Фідов, гэта некая знаковая мясціна, да? Вуніра ўжо піша, што была ў гэтай альтанцы. Была? Это ты потому що бухаешь? Ні, це просто на грі з Божим. О, вона виглядає як типу так, ну, чудовно. Ну, от є фотки, напевно. Покажеш. Вось. Не тільки прям чудовно. Ну, виглядає як альтанка, як мінімум. Ну, добре. Корочей, що, спадар Фідов, калі я буду будувати альтанку, обов'язково це буде полтавська альтанка. У гонор Полтави, у гонор таких чудовних людей. Ой, kinda serious. Чудово. Я теж потім в подальшому набуду. Просто хочеться якось до того моменту, як би мені цього не хотілося, але прийдеться все ж працювати йти, тому хочу, поки я не працюю ще певний час, роздуплітися з каналом трішки, ну, зрозуміти взагалі, як різати там футажі, монтувати правильно, прикольно, сценарій писати, поки є час. З цим спочатку роздуплитися, тому точно зараз буду грати в ігри, котрі я знаю і котрі мені вже зайшли, а потім вже можна буде подумати якось там на вихах збиратись, грати в такі штуки. Буду чекати в партии. Лися сердце у одно. Что мы отрымливаем на выходе? Мы отрымливаем микро-коровок, блядь, с великими головами. Полите вы просто. Зараз мы знайдем. Они припинять за мною бегать. Голодные, хочу жерти вообще. Ну-ка, ось вони, цудовники маленькие. Красив. Ладно. Освітлимо тут трошку територію. На будучиню. Треба ще поспіть засіяти город, що буде чудово. Денстрой, я поки що не можу грати в такі ігри, блядь, котрі забирають на себе дуже багато уваги, тому що не звик. В PUBG я точно грати не буду, але в мене є Apex, в який я час від часу заходжу з Юриком полобати.
Тому, можливо, буде Apex, але не ближчими тижнями точно. Ось, поки що роздупляюсь, взагалі смакую, як це стрімити. Тому, на жаль, не зараз. Але в подальшому, скоріш за все, щоб розбавити просто. Шладарфидов нема за что. Так, возьмем земелечки трошку і почнем чудить тут. Треба знайти бульбу. Так, бульбу у мене нема. Вельми хочеться посадити бульбу. І що ми для этого зробимо? Ми побіжимо у вёску, поспробуємо її знайти. Тому що я її поважаю, шаную і хотілося б мати її на своєму городі. Шана в мене, напевно, достатково, щоб виформити необхідну кількість скури. Тому поспробуємо зайнятися бульбочкою. Зробимо так. Так, ладно, щабри, зараз поставлю на паузу, схожу, хвилинка біо. Одна хвилинка, не переключайтесь, зараз повернуся. Дякую, що почекали, щабри. Що? Повертаємося до гульні. Я бачу під кінець, що ж люди підходять, так що не ведаю, може ще й підзатримаємося трошку. Одно яка... жадность, як буде жадность по-білоруську? Фраєра не згубила. Ладно, включаємося у гульню. Я хотів намародерити трошки бульби. Добре. Напевно, я тут вже лазив. Напевно, я тут уже був і бульби не знайшов. Поспробую просто по городах поглядеть. Бульба виглядає не так. Трошечку. Хотя бы один паросток. А то придется растить галімое пшено. Напевно, так і буде. Так, не бачу нічого. Пробіжимося ще по хатах, у яких я, махчима, не був. Ага, конечно, не був я. Професійний мародер тут, хлопці. Ви бачили мой прикид, я, махчима, знайду фотку колись, хоча телефонів була пройобана невероятна кількість. З того моменту була фотка, як я виглядав після того, як ми повернулися з Сєвєродонецьку, який у мене був прикид, тому що ми 2 тижні увогуле не здимали речі і вони були ще у стекловаті, брудні, вонючі, і ми пішли таритися у розйобаний гандльовий центр. І я виглядав просто неймовірно. Усі хороші речі там уже замародерили, так би мовити, до нас, але то, як я виглядав, це шедевр. Навіть босоножки були просто вау. Так що, коли знайдеться фотка, обов'язково на яку-небудь прев'юшку якого-небудь шортса пойде. Прагность. Блін, а я вже забув, яке я слово питав.
Жадны. Ну так, магчыма. А рэальна прагнасць больш няма ніякіх дае падобных слоў. Бо яно, мне здаецца, неяк па сэнсу больш да... Хаця... Так, напэўна, ты маеш рацыю. Дзякуй вялізны за падказку. Кожны дзень, кожны стрым удасканальваю родную мову, каб потым абсосам не выглядаць у вачах тых, хто размаўляе нармальна. Так што дзякую усім, хто удзельнічаў у гэтым. Ладно, прыйдзецца ўсё ж такі рабіць вытворчасць пшана. Таму я яшчэ ведаю такі хітры прыём. Зараз цікава, тут хопіць блокаў. Раз, два, тры, чатыры. Напэўна, павінна. Зараз паглядзім. You got the love. Так, спадзяюся, звук адусюль хапаецца. Так, ну ўжо... Гук. Яна ловіць мяне ўвесь час. Я і ловлю на тым, што яна некае підарскае слово скажа, і яна мяне адпаведна. Карацей, хлопцы, ўжо 2 гадзінкі гуляем. Ну, напэўна, яшчэ у любым выпадку пасадзім гарод. Можа, пачнем будавацца. Далей ўжо будзе бачна. Ну, напэўна, тут усё ж прыйдзецца адну зрабіць штучку такую. А ўсё астатняе, спадзяюся, атрымаецца закрыць з дапамогай такіх штучак. Заадно будзе і лішняя зямля для выраўнівання якой-нибудь штучкі. Прагнасць. Так, яшчэ раз дзякую, спадар Фідаў. Ну, не ведаю, наконт ужо хаты насамрэч. Магчыма, я гэта адкладзём на наступны стрым. Яго прысвяцім толькі разбудове, толькі хазяйству. Ну, з гародам дакладна трэба скончыць. Бо гэта пакуль збярэш матэрыялы, а я яшчэ такі заёбаны чалавек, у сэнсе, што мне трэба, каб усё было дасканала выглядала. Мяне прям вельмі кумарыць, калі нешта не так, як я гэта сабе ўяўляў. Таму я думаю, гэтаму рэальна варта прысвяціць наступны проста стрым. Па Майнкрафту наступны стрым. Яшчэ не ўпэўнены, у што я буду гуляць на наступным стрыме, не ведаю яшчэ, шчыра кажучы, але Майнкрафт быццам дазваляе мне і з вамі нармальна стасавацца, і быццам больш-менш усім заходзіць, таму варыянт непаганы, шчыра кажучы. Яшчэ паглядзім, як там будуць прагляды. Наклепаю шорцаў з прыкольчыкамі усялякімі. Будзе вообще заебись. Спадар F, наступны стрым будзе хутчэй за ўсё. Так, мінулы мы праводзілі ў чацвер. Пакуль што папярэдне будзе чацвер, але у нас з Ірай, дарэчы, ёсць планер, у которым запісаныя планы, і таму нормально, да? Паглядзела ўжо, Іра падсуецілася ў планер, і там няма спраў, так што наступны стрым адбудзецца ў чацвер, а 7 гадзіне вечара па Кіеву, а 6 гадзіне вечара па Менску, а 6 гадзіне вечара па Варшаве, а 8 гадзіне вечара па Менску і а 7 гадзіне вечара па Вільні. Вось. Так што ўсіх чакаю. Яшчэ не вызначыўся з гульнёю, але ўжо чакаю ўсіх.
Магчыма, штосьці іншае паспрабую. Магчыма, калі будзе такая ж плюс-мінус актыўнасць у чаце, то пагуляем у Apex. Ён як бы больш дынамічны, там людзям цікавей глядзець, плюс я там вельмі багата паміраю і увогуле, ну, не такі дасведчаны ў гэтай гульне гулец, як бы гэта не гучала, таму гэта цікавей назіраць з кропкі зору рофлаў. Вось. Паглядзім. Яшчэ не вызначыўся. Дайце мне там падумаць дзянёк. І адразу па ўсіх соцсетках, па ўсяму, што мне даступна, адразу запошу. Нават з гародам, як вы бачыце, я заёбваюся. Тыпу, я яго будую няроўным, там, некім натуральным заглубленні. В этом сэнсе я прям... Гэта як з ежай. Мне трэба, каб было прыгожа. Вот, ну. Калі не прыгожа, то неяк ужо не так. Што? Дастаём нашу матыку. І матыкуем усё, што пад руку трапляецца. Спадзяюся, усё я разлічыў чётка. І мне якраз хопіць вадзіцы. Напэўна, таксама з буту трэба рабіць. Хаця, пацаны, ну, не. Маем ужо жалеза, нармальныя такія паны. Так што будзем рабіць металёвыя прылады для працы. Заебіще. О, спадар F абяцаў паказваць сваю ежу. Ну, я абяцаў, што ў хуткім часе я пачну займацца інстой і тады буду паказваць сваю ежу. Вось. Але апошнім часам не вельмі я і гатаваў, а апошні разу зрабіў фрыткі, да? Ірундзель! Ірундзель! Учора фрыткі рабіў. Учора? Учора рабіў фрыткі, ахуенныя выйшлі. Вось. Але шкада, што не запосціў. Магчыма, яшчэ нейкія кароткія, караценькія рылсы рабіць. Типу, як дранікі смажу, нешта такое. Паглядзім, братва, паглядзім. Трэба ж прыгажосць зрабіць. Ну як жа, блядь, без прыгажосці? Що? Нарэшце. Так, я спадзяюся, у мяне хопіць насення, каб гэта ўсё... Ёсць яшчэ насення кавуна. Ну, зробім адзін кавун. Що, больш ніякае цікавае насення ў мяне нема? Ну, няхай будзе кавун. Застравеча пачынаецца з гароду. Не хопіць у мяне насення ніхуя. Тут даволі вялікая тэрыторыя засейвання. Добра, наш спадар F. Чакаю на наступным стріме.
заўсёды рады бачыць такіх цудоўных людзей, которые падтрымліваюць цудоўных людзей у іх пачынаннях. Дзякуй табе вялізны і яшчэ раз дабранач. Во, застравечы. А хто это за астравечы такі глядзіць? А? Вельмі цікава. Прывітанне у любым выпадку. Так што будзе будавацца застравечча. Ну, прынцыпу, гарод я пасадзіў. Што б яшчэ зрабіць? Я думаю, просто асвятлю трошку тэрыторыю навокал. Трэба паглядзець. Так, трошачкі літаральна пабегаем. Паасвятляем. Пагадуем яшчэ раз наших коровак і, напэўна, будем разыходзіцца па хатах. Ну, яшчэ якраз расставім трошку факелаў па тэрыторыі, па наваколлю. Ну, нормальны я сабе такі кавалак зямлі узяў. Нормальны. Тупо захоп зямлі. Я думаў так у Крыме рабіць, калі нарэшце дойдзем, але это походу расцягнецца нахуй пойми колькі часу. Ось, там же по-любому там супер дохуя підарской зямлі. Ну, або колаборантаў, або прям підараў, которые потым уцякуць, і з гэтым трэба будзе нешта рабіць. І лепей бы ўсяго гэта было раздаць цудоўным людзям на кшталт мяне. Я б з гэтым ужо нешта прыдумаў. Вось. Але, як бачыце, зоркі ўсё не сыходзяцца. Ну, паглядзім. Спадзяюся, у будучыні яшчэ дабяруся нарэшце да Крыму, таму што ніколі там не быў, але ад усіх, і ад украінцаў, і ад беларусаў, хто там паспеў пабыць, чуў толькі пазітыўныя водгукі. То бок, гэта дакладна месца, у которое я хацеў бы з'ездзіць, і я абавязкова туды патраплю. Добренька, сябры. Ну што, глядзіце,
якую мы цудоўную працу зрабілі. Мы накапалі хуеву тучу дыяментаў. Мы, скажем так, зарэзервавалі сабе кавалачак зямлі з цудоўным, просто цудоўным, зараз залезу, каб это ўсё лепей паказаць, відам, з месцам пад палтаўскую альтанку. Вось як выглядае наш кавалачак зямлі. У нас тут ёсць пчолы. Будзем рабіць пасеку сабе. У нас тут ёсць пячора. Божачкі, у нас усё ёсць, сябры. І гара. І на гэтым цудоўным захадзе сонца я б хацеў прапанаваць вам развітацца. Так, уключу зараз такі экранчык. Дзякуй, сябры, усім вялізны за тое, што завіталі. Чакаю усіх на наступным стрыме у чацвер. Дату яшчэ не магу сказаць, бо ў мяне з гэтым цяжка. Якое? 1. Чакаю усіх на наступным стрыме 1 лютага о 7 гадзіне вечара па Киеве, а 8 гадзіне вечара па Менску, а 6 гадзіне вечара па Варшаве і а 7 па... па чым? Па Каўнасе. Усіх Каўнас жа? Что это? Столица Вільня, блядь. Па Вільня. Карацей, сябры, дзякуй, што правялі са мною цудоўна час. Усім пакуль, усім дабранач і цудоўнага настрою. Завітвайце яшчэ.